Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмся з творам Якуба Коласа «На ростанях». Кніга першая у палескай глушы, часткі з 31 па 36 уключна. 31 частка. Вербніца і благавешчанне ў гэтым годзе прыпалі на адзін дзень. На свято павінен быў прыехаць Змалевіч айцец Мадэст з дзякам Цішкевічам, бо гэты дзень цельшынцы па старому звычаю зносілі свае грахі папу, пасля чаго ўжо рабіліся як бы святыя. Праўда, у Цельшыне было многа такіх палешыкоў, як, напрыклад, дзед Мікіта, да якіх святаць не падыходзіла ніякім чынам. І замест таго, каб здаць старыя грахі, яны не толькі здавалі іх, а набіраліся яшчэ новых. Звычайна айцец Мадэст прыязджаў напярэдадні пад вечар. Так і сёння прыехаў ён досыць рана, калі яшчэ сонца не паспела схавацца за дубам, што стаяў збоку раз'езда. Счакаўшы з паўгадзіны, з каплічкі, што стаяла ў зараслі панурых і цёмных могілак, панёсся глухі звон, як бы гэта званілі ў які-небудзь шчарбаты чыгун. Тым не меней звон гэты, такі рэзкі, такі незвычайны для Цельшына, рабіў моцнае ўражанне, і кожны, хто чуў яго тут, так ці іначай аказваўся на гэты звон. «А што гэта?» – пытаўся хто-небудзь з цельшынцаў. «Звоняць ці што?» «А, мабыць, звоняць». І пасля гэтага вяліся тыя ці іншыя разважанні. Ужо, мабыць, піп прыехаў, штось забомкалі. Спавядаць і сямем? А мабыць, що так. Але палешукі не вельмі кідаліся да царквы, бо яны народ дбалы, дасціпны. Таму паляванне ўсміхалася панадна. У другога было асочана месца, дзе яшчэ шупакі не скончылі не раставаць. І цельшынскі звон, як відаць, добра ведаў звычаі сваіх парафіян, бо не спяшаўся канчаць скліканне. Толькі праз гадзіну, калі ўжо на цвінтарыку збіралася досыць многа палешукоў і паляшучак, а з дворыка Міхалкі Кугая паказваўся айцец Мадэст, які ішоў роўна, і дзяк Цішкевіч, у якім было ўсё-такі меней благадаці, з прычыны чаго ён крыху заграбаў нагамі. Ужо тады звон пачынаў залівацца ямчэй, прыхватваючы для гэтага сваіх меншых тонкагалосых братоў. Каплічка адмыкалася. Каля дзвярэй звычайна стаяла колькі маладзіц з дзецьмі на руках. Яны не смелі самі ўвайсці ў капліцу, бо былі яшчэ нячыстыя. Маладзіцы мелі розныя тэрміны. Каму трэба было ўводзіцца каля сёмухі, каму каля Пятра, каму на каляды, а хто яшчэ і зусім не вытрымаў свой тэрмін. Але ў Цельшыне гэта не мела значэння. Айцец Мадэст стаўляў цэлы шэраг маладзіц у капліцы па абодва бакі дзвярэй. Браў свой трэбнік і чытаў малітвы. А дзяк Цішкевіч спяваў, крыху пагойдваючыся, на нагах. Але гэта не шкодзіла яму назіраць за благачыннем у капліцы, бо маладзіцы былі здарэнні, часамі штурхаліся або выпіраліся наперад. «Еліца ва Хрысце», – спяваў Цішкевіч, і тут ён заўважаў, што якая-небудзь маладзіца парушала парадак. Тады ён прыпыняў спяванне і навучальна казаў маладзіцы: «Не прыйся ты, а стой спакойна», і спяваў далей: «Крэсцісціся». І тут ізноў рабілася што-небудзь не так, як трэба ў царкве. «Ці чуеце вы, ці не, што я вам кажу?» Ужо досыць строга пытаў маладзец Цішкевіч і соваў бровы. Направіўшы парадак, ён прадоўжваў спяваць: «Во Хрыста аблікосціся».
Пабачыўшы новы непарадак, Цішкевіч рашуша спыняў спевы і ўжо сярдзіта казаў: «Цьфу, што гэта за праціўная баба? Ці ты ёй кажы, ці не кажы, хоць кол на галаве чашы!» І не спускаючы з маладзіц свайго грознага погляду, яшчэ колькі хвілін, Цішкевіч канчаў песню. «Алілуя!» Айцец Мадэст нічым тут не выказваў свайго «я» і даваў Цішкевічу поўную магчымасць навучаць паству, бо яны жылі вельмі згодна. І гэта была не навіна і не першыня, калі яны дома, у Малевічах, ішлі поруч, падтрымліваючы адзін другога, бо вельмі часта хварэлі на няўстойку ног. Ідучы дружнаю параю, часамі прыпыняліся на вуліцы і рабілі кароткую параду, куды зайсці. Яны падымалі галовы, пакладаючыся ўжо тут на свае вочы. І калі перад вачамі стаяла школа, яны накіроўваліся туды. Узышоўшы на ганак школы, зноў прыпыняліся, і тут часамі бывала між імі невялікая спрэчка, бо, як праўдзівыя хрысціяне, яны ўступалі першае месца адзін другому. А з тае прычыны, што перад Богам усе роўныя, яны ўваходзілі разам адначасна. Айцец Мадэст садзіўся першы на крэсла і казаў Цішкевічу: «Садзіся, дзяча, кола царкоўнае і крэслы царкоўныя». Тут ён вымаў з-за пазухі расы бутэльку, сам цягнуў і дзяку даваў пацягнуць. Настаўніца не ведала, як трымаць сябе з гасцямі, але госці былі непатрабоўныя, частаваліся сваёю гарэлкаю і закусвалі сваімі языкамі. Яны трохі спачывалі, спявалі «Хрыстос воскрос» і спакойна выходзілі. Увёўшы маладзіц і крыху панасіўшы іх дзяцей, айцец Мадэст прыступаў да споведзі. Палешукі, збыўшы гэты клопат, зараз жа выходзілі з капліцы і ішлі дамоў. Назаўтра зранку таксама ішла споведзь, а потым ужо служылася абедніца, набажэнства, спецыяльна створаная для палешукоў, бо звычайна іх доўга ў царкве не затрымлівалі. Невялічкая каплічка, якая магла ўмясціць якую-небудзь шостую частку цельшынцаў, была напалавіну пустая. І толькі тады, калі пачыналася прычашчэнне, у ёй рабілася цесна, бо кожнаму хацелася хутчэй узяць прычасце. І тут ужо без канфліктаў ніколі не абыходзілася. «Што ты мне на ногі ўзлез?» — злозна глядзеў Трахім Буч на Рыгора Качана. «Прэцца, бытая свіня!» — усё яшчэ ў злосці казаў Буч. Качан пазіраў на Буча, як бы разважаючы, што адказаць яму на гэта. Ён успамінаў, што яны ідуць да прычасця і што не павінны мець гневу ў сваім сэрцы, і з дакорам ківаючы галавою, казаў, а ў голасе яго чулася скруха: «Саладушнік ты, що б ты захлынуўся? Ідзеш да святога прычасця, а лаешся, як сабака, як бы ты не ў царкве, а ў карчме ў Абрама». Напамін аб хрысціянскай пакорлівасці, зроблены Качаном, меў значэнне і сілу, бо Буч нічога не адказваў і глядзеў перад сабою. А там, каля бацюшкі з чашкаю, таксама мітусіўся народ. «Чаго ты пхаешся?» — аглядаецца на суседа Паляшук. «А ты сам куды пражэшся?» — адказвае сусед, памянушцы Швайка, і займае першае месца, а другі сусед, злосны, становіцца за ім, бо сварыцца ўжо няма калі, і Швайка стаіць з разяўленым ротам. Айцец Мадэст з лыжачкой бярэ з чашы. «Прычашчаецца раб Божы, імя?» «Габрусь», — адказвае Швайка. Угневаны ім сусед дадае: «Ды яшчэ Швайка». Швайка зачыняе рот, адварочваецца да суседа: «Ды яшчэ чорт таўстаносы». Потым ён зноў разяўляе рот, павярнуўшыся да чашы. Айцу Мадэсту таксама не церпіцца, хоць у справы сваіх парафіян ён не мяшаецца.
а калі заўважае што, то выкідае ўсё гэта на вока. Дзед Мікіта толькі што вярнуўся з рыбы. Відаць, ён спяшаўся, каб не апазніцца на прычасце, бо моцна засопся і яшчэ ў капліцы зрабіў колькі шпаркіх крокаў, якімі ён ішоў з балота. Ён адапхнуў колькі кабет і стаў наперадзе. І вось, калі дайшла да яго чарга, айцец Мадэст, зірнуўшы на ногі дзеда Мікіты, заўважыў, што яны па самы пояс былі мокрыя, а лапці плюхцелі. «Ты чаму ж гэта мокры прыйшоў сюды?» – спытаў яго айцец Мадэст. «Замачыўся, той мокры», – адказаў дзед Мікіта, крыху адвярнуўшы ад бацюшкі лысую маршчыністую галаву. «Дзе ж гэта замачыўся?» «На балоце, дзе ж? А чаму ж ты на абедніцы не быў?» Дзед Мікіта маўчыць. «Я табе прычасця не дам», – накінуўся на яго бацюшка. «Не мог ты паўгадзіны ў царкве пабыць, памаліцца? Дык ты скарэй на балота, да чарцей пабег, а цяпер аблюманы і абрымданы прычашчацца прыпёр». «Не буду прычашчаць», – прамовіў айцец Мадэст і павярнуўся з чашай у бок. «Го!» – сказаў дзед Мікіта, – «не будзе прычашчаць, то і не трэба, настрашыш ты мяне». Дзед Мікіта, ні на кого не пазіраючы, ідзе вон з капліцы. Айцец Мадэст колькі хвілін стаіць з чашай і глядзіць услед дзеду. Ён яшчэ думае, што дзед вернецца і папросіцца ў яго. Але дзед Мікіта, той самы дзед, што з жарнавікамі танцаваў, падыходзіць ужо да дзвярэй. «Гэй, як сабе там? Вярніся, чуеш?» – гукае айцец Мадэст. Дзед спыняецца, паварочвае галаву да бацюшкі і кажа: «Не хачу». «Вярніся ты!» – крычыць айцец Мадэст. «Табе ўжо і слова нельга сказаць». Мікіта адпускаецца і, хлюпаючы лапцямі, зноў ідзе да амбона. Айцец Мадэст прычышчае яго. Дзед бярэ кусочак прасфары, кладзе ў рот і хоча ісці. «Ці злавіў жа хоць рыбы?» – пытае айцец Мадэст. Дзед зусім адпускаецца, глытае прасфару і адказвае ўжо лагодна. «Дзе там у чорта? Няма!» – працягвае ён апошняе слова, махае рукою і выходзіць. Святая служба канчаецца. Цішкевіч бубніць апошнія малітвы, айцец Мадэст скідае рызы. Малітвы скончаны, кніга загорнута. Айцец Мадэст падыходзіць да Цішкевіча, яны перакідваюцца колькімі словамі і выходзяць. На цвінтарыку духавенства прыпыняецца, знаёміцца з сельшынскім настаўнікам. «А вашы вучні добра чытаюць. Учора даў газету вашаму вучню, Рылку, такі маленькі, а як разбірае! Права слова!» – гаворыць айцец Мадэст. Цішкевіч панура слухае, потым падымае вочы на бацюшку. Бацька, ці ты яго хвалі, ці не хвалі, а начай нас усё роўна не пакліча». «Цёмны тут у вас народ», – гаворыць на развітанне айцец Мадэст і паволі з Цішкевічам ідзе да Міхалкі Кугая. 32-я частка. На 4-й дзень Вялікадня вярнуўся Лабановіч у сваю школу. Яшчэ вечарам таго ж самага дня, калі цельшынцы здавалі свае грахі айцу Мадэсту, надумаўся ён паехаць дадому, каб крыху праветрыцца і хоць на кароткі час адысціся ад круга тутэйшых уражанняў і сваіх настрояў. Але на першыя ж дні свят яго моцна пацягнула сюды, бо быць блізка ад Ядвісі і бачыць яе хоць зрэдку стала яго патрэбаю. Едучы назад, ён не спаў 2 ночы, а па дарозе, апрача таго, яму прыходзілася віншаваць таго-сяго са святам Вялікаднем і, разумеецца, крыху падвіншавацца. Утомлены бяссоннымі начамі і выпіўкаю, ён пачуў сябе вельмі добра, улёгшыся на сваёй пасцелі, і зараз жа заснуў крэпкім сном.
Даведаўшыся, што прыехаў сусед, пан Падлоўчы праз паўгадзіны, прымасціўшыся пад акном, дзе спаў настаўнік, барабаніў кулаком у раму і клікаў: «Прафесар вялікіх букваў! О, прафесар, чуеш? Уставай піць гарэлку!» Лабановіч спаў крэпка, нічога не чуў. Падлоўчы быў падвыпіўшы і не адступаўся. Яго кулак часцей і шмат мацней пачаў барабаніць па сярэдняй раме. Шыбы зазвінелі, а з некаторых пасыпаўся кіт. Падлоўчы Баранкевіч, звярнуўшы на гэта ўвагу, засмяяўся і прамовіў сам сабе: «Чорт яго бяры, прафесара, павыбівай яму вокны!» Лабановіч на гэты раз пачуў грук і сквозь сон дагадаўся, што яго будзіць Падлоўчы, але расчыніць вочы і падняць галаву проста не меў сілы. Калі ж грук пачаўся з новай сілаю, ён громка прамовіў: «Га!» «Уставай, прафесар!» – гукаў з двара Баранкевіч. Лабановіч узняўся, адчыніў фортку і стаў прасіцца: «Пане суседзе, не спаў 3 начы, не магу!» «Што за не магу? Зараз жа адзявайся, бо, далі Бог жа, прыйду і павалаку так, як ты цяпер ёсць. А будзеш упірацца, то паклічу Рыгора Язэпа і, далі Бог, прывалачом вось так, як цяпер ляжыш. А ў мяне і паненкі ёсць». Лабановіч убачыў, што ад Падлоўчага не адчэпішся, і стаў адзявацца. Памыўшыся халоднаю вадой, ён крыху асвяжыўся і прыйшоў да памяці. Ён пералез добра знаёмы яму пералаз і ступіў на ганак пана Падлоўчага. Негрусь па свайму сабачаму звычаю забрахаў разы 3, павільваючы хвастом, як бы хочучы сказаць: «Гэта я так сабе брашу, без злосці». «А што, збаяўся? Прыйшоў такі!» – спаткаў прафесара Падлоўчы ў сваім пакоі. Даўжэразны стол, якога раней настаўнік не бачыў пана Падлоўчага, стаяў каля сцяны, прыпёрты да яе шчыльна адным сваім краем. Гэты стол, як ёсць, быў завален пірагамі, бабкамі, мясам розных гатункаў і рознага прыгатавання. Штук 6 шкляных банак з крэпкім хрэнам выглядалі з розных месцаў стала. 3 буслы гарэлкі высока падымалі галовы над стусамі закусак. Шынкі, як падушкі, абтыканыя зелянінаю, ляжалі важна зялёнымі ўзгоркамі. На дзябёлым крэсле старасветскай работы сядзеў чыгуначны майстар Грыгарэз з шырачэзнаю спінаю, дубовага складу чалавек, ніколі ў жыцці не ведаўшы страху перад гарэлкаю. Ён быў тоўсты, крэпкі, меў выгляд навоя, на які толькі што навілі кросны у 12 губіц. Рыжая і ўжо злысеная галава яго на сілу пакручвалася направа і налева на кароткім, але незвычайна тоўстым карку. Маленькія вочкі яго ўжо засмаліліся, але ён не касаваўся перад чаркамі і ліў іх, як у бочку. Тут жа была і панна Людміла са сваім братам Анатолем. Анатоль, паздароўкаўшыся з настаўнікам, зараз жа пайшоў шукаць прыпынку для свае галавы, у якой цяпер малаціла нейкая малатарня. Людміла толькі правяла яго балесным поглядам. Яна была адзета ў лёгкую шаўковую блузку колеру лянога цвету і выглядала вельмі прыгожаю і цікаваю. Ядвіся таксама была адзета з густам. На ёй была чырвоная, атласная кофтачка, якая вельмі ішла да яе смуглага твару. А пышныя цёмна-каштанавыя валасы былі перахвачаны чырвонаю ж, як жар, стужачкаю. Габрынька стаяла каля музычнай скрыначкі, з якой нядаўна грымела музыка. «Тут, пане мой, паненкі адны сядзяць, а ён спаць заваліўся», – адчытваў Лабановіча вясёла Падлоўчы. Падышоўшы да Людмілы, Лабановіч спыніўся і сказаў ёй: «Чаму вы, панна Людміла, не перахрысціліся, убачыўшы мяне?» Ядвіся зірнула на Лабановіча, потым на Людмілу,
Людміла, асвятліўшы свой твар усмешкаю, пазірала на яго, штось прапамінаючы, а потым весела засмяялася. «Аднак жа вы злапомны!» «Зусім не», – адказаў настаўнік, «я толькі хацеў вам напомніць, што, угледзеўшы святога, трэба перахрысціцца». «Ну, годзе табе тут любошчы разводзіць», – падышоў падлоўчы, узяў настаўніка пад руку. «Вып'ем». «Ой, паночку, за што вы на мяне ўгневаліся? З раю ў пекла цягнуцца?» – скардзіўся Лабановіч, гледзячы на паненак. «І ў пекле паненкі ёсць, ды яшчэ такія, якіх і ў раі не знойдзеш», – прамовіў падлоўчы і, пакланіўшыся паненкам, папрасіў прабачэння, што забірае ад іх кавалера. «Але нічога», – заспакоіў ён іх, «пан прафесар шмат цікавейшы будзе, вярнуўшыся ад стала». Падлоўчы Баранкевіч наліў чаркі. Грыгарэц вельмі спрытна кульнуў сваю чарку, здавалася, што ён яе і не піў, а так толькі ўскінуў галаву, каб паглядзець, як высока столь у пакоі падлоўчага. Закусваючы, ён штурхануў локцем Лабановіча і ціха прамовіў: «Ну, як наконт маладзічак?» Настаўнік нічога не паспеў сказаць, бо перад ім ужо стаяла другая чарка. «Выпі, тады будзеш закусваць. Мы тут, пане мой, мардаваліся, а ён сабе спаць палажыўся». І гаспадар прымусіў яго выпіць яшчэ чарку. Лабановіч пабег да паненак, запрашаючы іх да стала. «Пойдзем», – прасіў ён іх, – «я раскажу вам гісторыю, як на палесе такія, як вы, прыгожыя дзяўчаткі, з'явіліся». Паненкі зацікавіліся і ўсталі. Ён узяў іх пад рукі і пайшоў разам да стала. Наліў па чарцы віна і вельмі ўпрашаў выпіць, называючы іх дыяментамі палесся, божымі летуценкамі. Яму было надзвычайна весела, язык развязаўся, ён забаўляў паненак, яны слухалі і смяяліся. «Ну, а гісторыю калі скажаце?» – пыталі яны. «А вось як віна вып'еце?» Дзяўчаты выпілі. «Ну, слухайце. Стварыў Бог палессе і пайшоў аглядаць балоты. Доўга хадзіў Бог, і стала яму маркотна. І стварыў ён дзяўчыну незвычайнага хараства, і сам залюбаваўся ёю. Вочы ў яе былі, як у панны Ядвісі, і такія ж самыя пышныя валасы, бровы». Тут Лабановіч глянуў на бровы панны Людмілы, а потым на бровы Ядвісі. «Усё ў яе было, як у панны Ядвісі», – сказала панна Людміла і хітра усміхнулася. «Не, не ўсё», – адказаў Лабановіч. «Бровы былі, як у Габрынькі, губы і рот, як у вас». Доўга пазіраў на яе Бог, а потым сказаў: «Не, не можна цябе пакідаць людзям, яны будуць калаціцца з-за цябе». Паставіў яе Бог на сваю руку і дзьмухнуў. Дзяўчына рассеялася і зрабілася хмаркаю. «Ты будзеш хадзіць над палессем век векам, і ад тых людзей, на якіх упадуць твае кроплі, будуць раджацца красуні. І вы, – сказаў Лабановіч паненкам, – маеце ў сабе тыя кроплі і радзіліся дзеля таго, каб на палесе не маркоціліся маладыя хлопцы». «Ну, годзе табе казанні казаць», – спыняў яго падлоўчы. Лабановіч ужо не спрачаўся і піў многа. Гарэлка ўрэшце страціла над ім сваю сілу. Ён піў ужо сам і падліваў другім. «Слухайце», – спытала Людміла, – «чаму вы ніколі да нас не зойдзеце?» «Добра, што вы запыталіся цяпер», – адказаў настаўнік, «бо я толькі тады і кажу праўду, калі добра вып'ю». «Дык слухайце, буду казаць праўду. Я затым і не хадзіў да вас, бо баяўся вас, бо душа мая чуе, тады, калі мае ногі пераступяць парог вашага дома, яна пападзе да вас у палон». «Я вельмі шкадую», – смеючыся, прамовіла панна Ядвіся, «што ніколі не чула вас тады, калі вы добра вып'еце». «Ах, панна Ядвіся», як бы ў нейкім незвычайным засмучэнні прамовіў настаўнік.
Калі я гавару з вамі, то тады я не толькі добра выпіўшы, але і п'яны. І, стала быць, яшчэ большую кажу вам праўду. Хіба ж я божка з гарэлкаю? Засмяялася панна Ядвіся. Вы той напітак, які п'юць толькі багі. Адным словам, Лабановіч стараўся развясельваць дзяўчат. Падлоўчы хадзіў, перавальваючыся, і, здавалася, што яму вельмі было цяжка падымаць ногі. Але ён быў незвычайна вясёлы і, павярнуўшыся да Людмілы, заспяваў. Ксёндз Бернадын у касцелі, ха-ха-ха-ха, видел собі Анелі, тра-ля-ля-ля. Але далей ён чамусь не спяваў, як яго не прасілі. Габрынька, скамандаваў ён, зайграй нам што-небудзь. Пад звонкія меладычныя гукі музыкі сарваўся з месца Грыгарэц і пайшоў тупаць і прытупваць. Здавалася, што гэта не чалавек танцуе, а нейкі добра ўкормлены вяпрук убег у пакой і ў нейкай свіной радасці разгуляўся тут і пайшоў выбрыкваць розныя вепручыныя выкрунтасы. Пайшоў танцаваць і пан Падлоўчы са сваёй жонкаю. Усе вельмі хвалілі пана Падлоўчага і паню Падлоўчую. Праўда, танцаваў ён спрытна. Потым Баранкевіч пайшоў у танцы з паннаю Людмілаю. Грыгарэц пад шум танцаў кудысь знік. А калі агледзеліся, што ён прапаў, пан Падлоўчы сказаў: «О, злодзей, ведаю я, куды ён пайшоў». І, як відаць, трохі яму пазайздросціў. Анатоль, праспаўшыся, зноў увайшоў у пакой. Гэта быў высокі малады хлапец, не падобны да свае сястры. Яны з настаўнікам падселі да стала і пачалі зноў піць, як бы гарэлкі ў вочы не бачылі. «Ну, Толя, ці не пара нам дамоў?» – падышла да іх Людміла. «Гуляйце, вялік дзень раз на год бывае», – сказаў ёй Лабановіч. «Ну, хто вам больш падабаецца з хатовіцкіх маладых людзей?» – спытала яна Лабановіча. «Усе слаўныя хлопцы», – адказаў ён. «Ну, гэтым вы мала сказалі». «А што мне пра іх казаць? Я больш цікаўлюся дзяўчатамі». «Ну, а хто ж вам больш падабаецца з паненак?» «Калі аб гэтым пытаецеся вы, то я павінен сказаць вам вы». «Не, вы скажыце праўду». «Хто цяпер гаворыць праўду? Нават і святыя, і тыя пачынаюць ілгаць». «А я ведаю, хто вам не толькі падабаецца, але каго вы кахаеце». Лабановіч паглядзеў ёй у вочы, паглядзеў доўга і сказаў: «Так, вы ведаеце». «А па чым вы ведаеце, што я думаю?» «Па вашых вачах прачытаў». «О, пані!» – падхапіў Падлоўчы. «Наш прафесар шаптаць і варажыць умее». «Ну, паваражыце мне!» – панна Людміла працягнула Лабановічу руку. «Пані!» – адказаў за яго Падлоўчы. «Наш прафесар па каленях гадае». Людміла засаромілася, ускочыла і села на канапу. Пан Падлоўчы качаўся ад смеху, пазіраў на прафесара, а вочы яго казалі: «Вось як трэба з паненкамі гаварыць». Ад'язджаючы дамоў, Людміла доўга ціснула руку настаўніку, заглядала яму ў вочы і казала: «Памятайце, я чакаю вас у завітанкі». «На той ж яны завітанкі, каб у іх завітаць», – адказаў Лабановіч і моцна паціснуў ёй руку. 23-я частка. Назаўтра атрымаў Лабановіч пакет. Інспектор паведамляў, калі і дзе назначаюцца экзамены, куды настаўнік павінен прыбыць са сваімі вучнямі. Экзамены назначаліся на панядзелак па Вялікадні, а ехаць трэба было па чыгунцы вёрст за 50. У той жа самы дзень, калі было атрымана гэта паведамленне, прыйшлі і вучні. Тут яны ўмовіліся з настаўнікам, што паедуць у суботу вечарам, каб часамі не прапусціць цягніка. Гэтыя 3 дні, якія заставаліся да экзаменаў, пайшлі на паўтарэнне курса. Гэтымі ж днямі даведаўся Лабановіч, што Ядвіся збіраецца выехаць з Цельшына,
калі не назаўсёды, то ва ўсякім разе на доўгі час. Гэта вестка моцна засмуціла настаўніка. Ён адразу пачуў, што перад ім як бы ўжо расчыняецца нейкая пустота, і гэтыя пышныя малюнкі зазеленеўшага палесся, узбуджанага вясною, поўнага спеву, шуму і жыцця, патускнелі ў адзін момант і як бы адыходзілі ад яго. Усё, здавалася яму, мела цяпер такі выгляд, як бы хацела сказаць яму: «У цябе гора, але мы ў гэтым не вінаваты». І пачынала жыць сваім клопатам, сваімі інтарэсамі, зусім для яго чужымі, а ён заставаўся адзін, як ёсць. Яшчэ адна акалічнасць засмучала яго. Вестку пра ад'езд пачуў ён не ад самой Ядвісі, а ад бабкі. Разам з тым была надзея, што гэта, можа, яшчэ не зусім праўда. Ён вырашыў сягоння ж пастарацца пабачыць Ядвісю і пагаварыць з ёю. Цяпер толькі пачуў, як дорага яна і якая будзе невыказная страта, калі прыйдзецца тут жыць без яе. Не, тады ён не застанецца тут. Уяўленне ўжо малявала асірацеўшы двор і пакой пана Падлоўчага, і ён незвычайна востра пачуў тыя настроі, якія агорнуць яго тады, калі ўжо не будзе мілай суседкі. Пасядзеўшы да самага вечара ў школе з вучнямі і крыху адцягваючыся заняткамі і блізкімі экзаменамі, ён пусціў дадому хлопцаў і пайшоў на кватэру. Зірнуўшы на дом пана Падлоўчага, ён згледзеў Ядвісю на ганку. Яна сядзела за столікам, на якім стаяла швейная машына. Панна Ядвіся штось шыла. Напэўна, гатуецца ў дарогу, тужліва зазначыў сабе настаўнік. Лабановіч надзеў шапку і выйшаў на двор. Борзда перакінуўшыся праз знаёмы яму пералаз, ён узышоў на ганак пана Падлоўчага. Ядвіся была сур'ёзнай і як бы крыху чымся заклапочаная. Тут жа сядзела і пані Падлоўчая, таксама з шыццём у руках. «Што ж у пана чуваць добрага?» – спытала пані Падлоўчая. Лабановіч паведаміў ёй аб экзаменах. «Калі ж вы паедзеце?» – запыталася Ядвіся і ўскінула на яго свае цёмныя вочы. «Умовіліся з хлопцамі ехаць у суботу вечарам». Панна Ядвіся прыпыніла сваю работу і задуменна кудысь пазірала. «Люблю я гэту станцыю», – прамовіла яна. Пані Падлоўчая выйшла, яе паклікалі. Лабановіч сядзеў моўчкі і думаў. Вечар быў ціхі, ясны і цёплы. Цень ад хаты пана Падлоўчага паволі закрываў палісаднічак і свежыя клумбачкі з краскамі, нядаўна пасаджанымі, і пасуваўся на вуліцы. Бойкія вераблі чылікалі на хаце і снаваліся па палісаднічку. «Што вы сёння нешта не ў гуморы?» – запыталася Ядвіся і глянула на настаўніка. «Скажыце вы мне, праўда ці не? Я чуў, вы збіраецеся кудысь паехаць адгэтуль надоўга». Панна Ядвіся ніжэй нахіліла галаву. Лабановіч пачуў, што адказ для яго будзе невясёлым. Не падымаючы вачэй, яна ціха сказала: «Так, збіраюся паехаць». Яна ўздыхнула ледзь прыкметна, падняла галаву і паглядзела доўга-доўга на настаўніка. «А вы б хацелі, каб я не ехала?» «Я ведаю, вам тут цяжка», – сказаў настаўнік. «І пэўна там, дзе думаеце вы жыць, вам будзе лепей. І тут ужо не прыходзіцца лічыцца з тым, як бы я хацеў. Але калі вы выйдзеце адгэтуль, то я тут болей не застануся». Ледзь прыкметная радасць прабегла па яе твары. Ядвіся борзда ўскінула на яго цёмныя вочы і, смеючыся імі, зусім ужо весела прамовіла: «І вам не шкада будзе панны Людмілы?» Лабановіч маўчаў. «Скажыце», – прамовіў ён, – «як даўно надумаліся вы выехаць адгэтуль?» «О, я ўжо даўно думала, яшчэ і вас тут не было».
А чаму вы са мной ніколі аб гэтым не гаварылі? А што мне было гаварыць, сказала яна. Вы і так смяяліся многа з чаго такога, што я гаварыла. А калі вы думаеце ехаць? Спытаў ён. Я і сама не ведаю. Гэта будзе залежаць ад таткі. Запражэ коня, скажа ехаць, тады і паеду. І можа стацца так, што я вярнуся з экзаменаў, а ластавачка ўжо вылецела ў вырай? Скажыце мне, на што гэта ластавачка вясной у вырай вылятае? Што ж, як прыходзіцца, прамовіла яна. Чаго гэта вы сёння так павесілі нос? Як бы у вас за пазухай свечка, якую вы мне павінны на скананне даваць. Я б раіла вам пайсці да пана Людмілы. Праўда, яна цікавая панна? Проці яе грэх сказаць што-небудзь. Слаўная дзяўчына. Чаму вы раіце мне схадзіць да яе? Чаму? Самі ведаеце чаму. Як толькі вашы ногі пераступяць парог яе дома, то душа ваша пападзе да яе ў палон. Лабановіч усміхнуўся. Вы нават і гэтага не забылі. Хто вам казаў легенду о палескіх прыгожых паннах? Запытала панна Ядвіся, палажыла сваю работу на стол і глянула на настаўніка. Гарэлка пана Падлоўчага з аднаго боку. І панна Людміла з другога, падказала Ядвіся. Што вы мяне ўсю панною Людмілаю папракаеце? Я не папракаю і не думаю нават, але пані Людміле вельмі спадабалася гэта легенда. А вам яна спадабалася? Каб яна для мяне казалася, тады і мне спадабалася б, а чужое любіць, толькі сэрца пераядаць. Ну, вы мяне, пана Ядвіся, хочаце ўсердаваць, але вам гэта не ўдасца. А покі што бывайце здаровы. Лабановіч затрымаў яе руку і з нейкаю просьбай у голасе сказаў ёй. Вы не выйдзеце, покі я не вярнуся. Калі я паеду, я і сама яшчэ не ведаю. А можа, і зусім не паеду. А вы пад машыну не будзеце кідацца? Ціха спытаў ён яе, усміхаючыся. Не буду, яшчэ цішэй прамовіла яна, азірнулася і апусціла вочы. Ён у момант нахіліўся да яе і пацалаваў крэпка-крэпка. І, п'яны ад гэтага пацалунку, борзда выйшаў з палісаднічка. А панна Ядвіся сядзела, нахіліўшы галаву, і аб чымсьці моцна-моцна задумалася. У нядзельку раненька, на ўсходзе сонца, настаўнік са сваімі вучнямі, правёўшы ноч на станцыі, садзіўся ў вагон. Прабілі 3 званкі, гучна і адрывіста азваўся паравоз, абуджаючы ранішны спакой бясконцых балот, і поезд зрушыў з месца. З шумным шыпеннем выпускаючы пару, усё быстрэй і быстрэй бег паравоз, і ў нейкую сваю асаблівую, глухую музыку злівалася тухканне цяжкіх ног поезда. Лабановіч стаяў каля расчыненага акна. Штось прыемнае і радаснае ўлівалася яму ў душу ад гэтых новых малюнкаў і ад гэтага размашыстага бегу машыны. Борзда адыходзіла назад станцыя з высокай вадакачкаю, закрываючыся свежаю зеленню раслін. Рассыпаючы сноп залатых стрэл, велічна выплывала сонца з-за краю зямлі над прасторамі зялёнага палескага мора. Хутка вынікалі і беглі ўсё новыя і новыя малюнкі гэтага зачараванага краю. Балоты з густымі зараслямі лазы, кустоўніка і маладой асакі рассцілаліся шырачэзнымі круглымі амшарамі, па краях якіх ледзь віднеліся зубастыя цёмныя палоскі лясоў. Балоты канчаліся, побач дарогі ўставалі высокія сцены бору. Бор перасякаўся вясёлымі палянкамі. Там-сям віднеліся на іх людскія будынкі. Абярвенні гэтых будынкаў, асветленыя сонцам, здаваліся маршчынамі на разумнай галаве чалавека, які многа думае і разважае. Вясёлыя палянкі абводзілі аправаю пышна-зялёных хвойнікаў на жоўценькім пясочку.
Нейкім прыветам, ласкаю і цішынёю патыхала ад гэтых сакавітых хвойнікаў, ад гэтых людскіх будынкаў. А як прынадна і прыгожа павіваліся і беглі ў хвойнік каляінкі вясковых дарожак і сцежак, па якіх так рэдка пракоціцца сялянская цялежка. А колькі самабытнага хараства ў гэтых адзінокіх разложыстых дубах, раскіданых па краях лесу, і гэтых пышна-купчастых хвоях у полі. Чымся родным, мілым, даўно знаёмым веяла ад аксамітных абросаў маладога жыта і ад голых бледна-зялёных усходаў ранніх аўсоў. Лабановіч стаяў каля акна, як прычарованы, і не адводзіў вачэй ад самавітых, простых малюнкаў палесся, поўных невыразнага хараства і жыцця. Стаяў да таго часу, пакуль машына не стала набліжацца да тае станцыі, дзе трэба было выходзіць. Выйшлі з вагона і пайшлі шукаць школу. Школа была не вельмі далёка ад станцыі, і шукаць яе прыйшлося нядоўга. 3 вучні і 4-ты настаўнік узышлі на ганак школы і спыніліся. Школа была замкнёна. Лабановіч пастукаў. Крыху пачакаў, але нікога там не чуваць было. Пастукалі яшчэ раз. Таксама ніхто адтуль не адклікаўся. Урэшце Лабановіч угледзеў званок. Пазваніў. Зараз дзесь усярэдзіне адчыніліся дзверы і пачуліся крокі, досыць рашучыя, і з-за дзвярэй чыйся голас, таксама строгі, прамовіў: «Хто?» «Цельшынская школа». Дзверы зараз жа адчыніліся і паказалі фігуру гаспадара-настаўніка. Трахім Пятровіч Грынько, мужчына гадоў па 35, толькі што памыўся. Валасы яго былі прычэсаны на бок, а адна дугавідная пасма валасоў тырчала над лбом і надавала Грыньку выгляд вучонага чалавека, а рэдкія доўгія вусы рабілі яго строгім настаўнікам. «Што ж гэта так рана?» – спытаў Грынько, пазнаёміўшыся і павітаўшыся з калегам. «Няхай сабе хлопцы агледзяцца і азнаёмяцца са школаю. Часу ў нас хапае», – сказаў Лабановіч. «І то праўда», – ужо больш мякка прамовіў Грынько. Як відаць, у гэтым ходзе калегі Грынько заўважыў значную долю педагагічнай стратэгіі і адразу прасякся да яго павагаю. Вучняў увялі ў школу. «Ось тут можаце сабе сядзець, хадзіць і спаць», – сказалі ім настаўнікі, а самі пайшлі ў пакой Грынько. Кватэра тутэйшага настаўніка зразу кідалася ў вочы кожнаму чыстым выглядам і сваім убранствам. На сценах віселі розныя фатаграфіі, малюнкі ў прыгожых аправах, мяккая, абітая чырвоным плюшам мэбля, кабірат каля стала, прыгожы абрус. Усё казала за тое, што Грынько жыў панам. У яго была цэлая гаспадарка, 10 агарода, столькі ж сенакосу, была карова, свінні. На двары хадзіла рознае птаства пад пільным і дбалым наглядам гаспадыні. Лабановіч у параўнанні з Грыньком быў горкі пралетар, і ён нават са знявагаю паглядзеў на свой сурдут, які ён купіў у Куральчука за 2 рублі з палавінаю, і ў якім ён, асабліва ззаду, вельмі змахваў на местачковага рабіна. 34-я частка. Каля 8 гадзіны раніцы пачалі з'язджацца іншыя школы. То той, то другі настаўнік з кучкаю сваіх выхаванцаў узаходзіў на ганак і з шумам уводзіў іх у школьную залу. Тут ён даваў розныя інструкцыі і заканчваў іх звычайна так: «Толькі не трэба труса задаваць, глядзі смела, кажы адважна, рэж з-за пляча. Храбрасць гарады бярэ». Паддаўшы такім чынам духу, настаўнік заходзіў да Трахіма Пятровіча, захоўваючы яшчэ на сваім твары тую смеласць і рашучасць, якімі ён толькі што начыняў сваіх вучняў.
Іншыя настаўнікі, наадварот, доўга заставаліся ў школе пры вучнях і тлумачылі ім, дзе, у якіх выпадках трэба паставіць той ці іншы знак прыпынку і вялі нават папярэдадні экзамен. Пакінутыя адны, вучні памаленьку пачыналі разварушвацца, знаёміцца паміж сабою. Часта пры дапамозе кулакоў, штурханоў, высмейвання адных другімі і давання мянушак. Звычайна на экзамены збіраліся 5-6 школ. Тут ужо можна было лягчэй паназіраць настаўнікаў розных тыпаў. Рознасць іх выяўлялася і з чыста надворнага выгляду. Тут можна было спаткаць прылізанага зуха са спрытам і нахіленнем да жаночага роду. Былі выяўна зняважлівыя да розных умоўнасцей грамадскай прыстойнасці. Мелі доўгія валасы і, адным словам, насілі на сабе ўсе адзнакі нігілізму як пратэст супраць свайго бяспраўя і нязначнасці становішча ў грамадстве. Былі і такія, што ўсё асмейвалі, на ўсё пазіралі звысоку і, прачытаўшы Дрепера або Бокля, лічылі сябе ў высокай меры свядомымі і начытанымі. І ўжо на валаснога пісара глядзелі так, як вучоны на якога-небудзь мікроба. Людзі ж пажылыя, жанатыя, цікавіліся болей гаспадаркаю і кавалкам хлеба, чым школамі, навукамі. Гэта былі ўжо людзі пакорлівыя, якія лічылі сваім абавязкам лішні раз пакланіцца начальству. Само начальства, інспектор Хрусціцкі, прыехаў гадзіну таму назад, але ў школу яшчэ не прыйшоў. Ён спыніўся ў мясцовага папа акадэміка Пражорыча, бо і сам інспектор таксама быў акадэмік. У настаўніка ён начаваў толькі тады, калі не было дзе прыпыніцца. Настаўнікі сядзелі ў кабінеце Трахіма Пятровіча і аб сім тым гаманілі, пераважна аб экзаменах і аб інспектару. Адны знаходзілі яго чалавекам, з якім яшчэ жыць можна. Другія ж, наадварот, даводзілі, што ён прыдзіра. З кожнага глупства робіць цэлую справу і, наогул, страшэнны бюракрат. У залежнасці ад таго, якое ў каго было дачыненне да інспектара, і выяўляліся гэтыя погляды. Была адна рыска, агульная для ўсіх настаўнікаў. Гэта асаблівая бледнасць і зямлістасць колеру твараў, якую можна заўважыць толькі ў тых, хто змушан жыць у падвалах і астрогах. І яшчэ, што іх рабіла падобнымі адных да другіх, гэта тая семінарская закваска, якая так трудна вытыхаецца з настаўніка, выхаванца семінарыі. «Ідзе!» Хто з настаўнікаў заўважыў праз акно інспектара. Усе крыху здрыгануліся, паправілі манішкі гальштукі, а Лабановіч нават ускінуў плечы, каб падняць свой лапсярдак, як паспелі назваць гэтае важнае адзенне для афіцыйных выступленняў. Сапраўды, да гэтай адзежыны больш падыходзіла слова лапсярдак, чым сурдут, бо ён быў пашыты на чалавека шырынёй з аршын у плячах і на 1,5, а то і цэлых 2 галавы вышэйшага ад Лабановіча. Апрача таго, на сурдуце былі сякія-такія плямы, паходжанне якіх можна было б вытлумачыць неасцярожна упаўшымі капкамі верашчакі. Тым не меней, нават і такі лапсярдак са спушчанымі далёка ўніз станам усё ж такі больш стасаваўся з важнасцю моманту, чым які-небудзь замухрысты пільчак вясковага настаўніка. Сярод настаўнікаў прайшоў нейкі рух. Тут ужо многа чаго належала ўзяць пад увагу. Не паказаць свайго страху перад інспектарам, не паздароўкацца так, каб іншым кінулася ў вочы, што ён дагаджае начальству, а дагадзіць хоць трошачкі, а трэба было, і разам з гэтым таксама не ўраніць і сваю годнасць. Інспектар увайшоў, як цар, важны, строгі, з такім выглядам, як бы ён трымаў у руках лейцы, каб не разбеглася, сподзеўшыся зямля, на якой мы жывём.
На твары ў яго быў незвычайны клопат. Думка яго была так моцна занята нейкаю важнаю справаю, што ён нават не меў часу паглядзець на таго, каму даваў руку. Не паспеўшы яшчэ прысесці, ён зараз жа звярнуўся да Трахіма Пятровіча з чыста дзелавымі пытаннямі. Ці ёсць прылады пісьма, ці ўсё падгатавана ў школе, ці павешаны на сцяне карты. Адразу стала ціха і важна, бо ні ў кога не хапала смеласці парушыць работу мыслі начальства. «Усе з'ехаліся?» – спытаў інспектар. «Ну, пойдзем». Начальство паднялося і накіравалася ў дзверы. За ім ішоў Гранько, а там ужо рухаліся, як папала. Лабановіч у сваім лапсярдаку ішоў апошнім, маючы на ўвазе, каб яго вопратка не так ужо кідалася ў вочы. Працэсія была вельмі важная. Наплечнікі і бліскучыя гузікі інспектара зусім асляплялі палешукоў, боязна пазіраўшых вытарашчанымі вочкамі. Іх парасаджвалі, далі паперу. Яны павінны былі напісаць першае слова – экзаменацыённая. Дзеці мардаваліся, мыляліся, некаторыя плакалі, пішучы гэтае слова. Потым само начальство пачало дыктаваць, не давяраючы настаўнікам. Кажановскі настаўнік, Філюк, стаў воддаль ад сваіх вучняў, як бы вельмі спакойны за іх навуку і веды. Але там, дзе вучні павінны былі паставіць коску, ён браў сябе за кончык вуха, пазіраў кудысь у прасторы, як бы заняты нейкую думкаю, і пакручваў вуха. Калі трэба было паставіць дзве кропкі, Філюк паціраў вочы, як бы ў іх набілася пылу. Кропка і коска чухалася вока і кончык носа. А калі ўжо трэба было паставіць клічнік, то, падняўшы ўгару палец, Філюк чухаў ім брыво. Тут быў прыдуман цэлы рад умоўных знакаў, і не адзін раз былі праверачныя дыктоўкі, каб усвоіць гэтую хітрую сігналізацыю. Канчалася дыктоўка, давалася другая работа – пераказ. За пераказам ішла пісьмовая задача, і ўсе гэтыя работы вяліся пад назіраннем самога начальства. Прамучыўшы дзяцей гадзіны дзве, іх пусцілі на пераменку, пакуль папраўлялі вучнёўскія работы. Тады пачаўся вусны экзамен. На вусны экзамен прыйшоў поп Пражорыч. Гэта быў незвычайна пануры, чорнабароды бацька. У вочы ён рэдка каму пазіраў, не смяяўся. А калі здароўкаўся і падаваў руку настаўнікам, асабліва ў такім лапсярдаку, як у Лабановіча, то ў гэту хвіліну шчыра шкадаваў, што ў яго ёсць рукі. На першае месца сеў інспектар. Ён і быў старшынёю камісіі. На другое – Пражорыч. Трэці член камісіі быў той настаўнік, чые вучні экзаменаваліся. Вучні ж адчувалі сябе мала чым лепей за тых цялят, якіх загналі на разніцу. Вучнёўскія сшыткі даюцца інспектару. Ён па спіску выклікае вучняў. Вучань, трасучыся, падыходзіць да стала. «Што трэба напісаць у слове «телега» пасля «элло»?» – пытае вучня інспектар. «Трэба напісаць «ять», – адказвае вучань. «А чаму ж ты напісаў «е»?» «Спужаўся», – адказвае вучань. «Ну, чытай тут». Інспектар дае вучню кнігу, а сам, грозна насунуўшы бровы, зварачаецца да настаўніка. «Чаму вы падчаркнулі «несмотря»? Якая ж тут памылка?» Малады настаўнік пазірае на падчыркнутую памылку, на яго твар адбіваецца рашучасць і смеласць. «Несмотря, господин инспектор, трэба пісаць злучна». «Вы самі слаба знаеце граматыку», – адказвае громка інспектар. «Выбачайце, господин инспектор, несмотря пішецца злучна, стаіць настаўнік на сваім. Па гроду несмотря, пішацца разам». Які неважны інспектар, якое невялікае яго начальніцтва,
Але пры слове грот ён перастае спрачацца, хоць лёгка здавацца і не хоча. Трахім Пятровіч, зварачаецца ён да Грынько, прынясіце сюды грота. Трахім Пятрович кажа: так, господин инспектор, несмотря пишется злучно, але ідзе і выносіць з шафы грота. У гэтыя часы грот сядзеў незвычайна крэпка на сваім троне. І калі ты казаў свайму супярэчніку, што па гроту пішацца так, то ўжо ніякія довады чалавечага розуму не маглі зрушыць цябе з пазіцыі. Калі сказаў грот, то аман. Тут канец, і далей ісці няма куды. Чарга прыходзіць да вучняў Філюка. Інспектор разглядае дыктоўкі. Вашы напісалі добра, але па сінтаксісу яны значна крапчэйшы, чым па этымалогіі, зазначае інспектор. Не наладжана сігналізацыя па этымалогіі, робіць ціхенька ўвагу Грынько на вуха Лабановічу. Філюк, як ні ў чым не бывала, адказвае інспектару. Я наогул на граматыку зварачаю ўвагу. Гэта і відаць, хваліць яго інспектар. Вучнёўскія пакуты канчаюцца, іх пускаюць, а інспектар робіць увагі то таму, то другому настаўніку і вельмі важна кланяецца ім і з папом Пражорычам ідзе абедаць. Настаўнікі застаюцца на некаторы час, абедаюць з выпіўкаю, віншуюць адзін другога са сканчэннем вучэбнага года і распаўзаюцца па сваіх трушчобах. «А вы, калега, можа, паначуеце?» – сказаў Грынько Лабановічу. «Не, калега, я і так одну лішнюю ноч правёў у дарозе. Трэба ехаць». Лабановіч даўно ўжо маркоціўся па цельшчыне і вельмі быў рад, калі скончыліся экзамены. Ён яшчэ цэлую гадзіну чакаў на станцыі, пакуль прыйшоў поезд. Позна ўночы выехаў ён дадому. 35-я частка. «Гэта мой апошні тут вечар», – казала сама сабе Ядвіся. «І я не ўбачу яго». Яна задумалася, прыслухоўваючыся да голасу свае думкі. Няўжо ж і не ўбачыць яго? Ніколі не ўбачыць? І нашто яна зманула яго? Яна ж і тады ўжо ведала аб тым, што заўтра, у панядзелак, паедзе. А яму сказала, што не ведае, калі будзе выязджаць. Ядвіся зірнула на вокны кватэры настаўніка. Там цёмна і страшна, бо пуста. Дом толькі тады жывы, калі ў ім жыве гаспадар. Бо гаспадар – душа свайго дома. Як смутна і тужліва пазіраюць гэтыя шкляныя вочы пустой і мёртвай кватэры. І дарэмна гэты малады бліскучы месячык стараецца ажывіць пагаслыя вочы. Яны свецяцца, а жыцця няма. Ёй нават страшна. Яна ні завошта цяпер не падыдзе да іх, як падыходзіла калісь, калі гэтыя вокны жылі і так прыветна пазіралі на іх двор светла-зялёным святлом. О, тады ёй было весела, і яна так ціхенька падыходзіла, як начны матылёк, да гэтых вакон, яшчэ цішэй падымалася на плот перад вокнамі і доўга пазірала туды. Шчаслівая усмешка прабягала па яе губках, бо ён нічога не ведае, сядзіць якраз насупраць, схіліўшы галаву над кнігай, і толькі зрэдку правядзе рукою па сваіх цёмных, зусім яшчэ маладых вусіках. Смешны ён, калі падымае свае вочы, такія добрыя і ўдумныя, і пазірае ў акно. І гэтыя вочы, напэўна, шукаюць яе. Яна ж тут, але яго вочы не бачаць яе. І смешна ёй, і радасна. Але ён гэта не ведае. Не, ён многа не ведае чаго і ніколі ведаць не будзе. І чаму салгала яму? Ну, чаму? А можа, заўтра не ехаць? Ад яе залежыць. Татка ж не гоніць. Ён цяпер такі добры з ёю. Пагуляй ты, кажа Ядвіська, не гарыць жа там у цябе. Яе татка добры, але чагось яна баіцца яго.
Ёй страшна, калі ён прыйдзе дадому, а вочы яго пазіраюць кудысь далёка-далёка, як бы яны сышлі з яго твару. А гэтыя грозныя, жорсткія вусы, як хмары на вальніцу, апусцяцца ўніз. Нашто яна салгала яму? Ёй хочацца пабачыць яго. Эх, каб ёй крылле! От бы ўзнялася цяпер і паляцела да яго, проста каб пабачыць яшчэ раз. Вось так, як пазірала на яго тут, калі ён і не ведаў аб тым. Не, гэта апошні вечар тут. Тонкія, доўгія, цёмныя рыскі бровы ядвісі крыху насуваюцца і хмурацца. І твар яе робіцца строгім. Так, гэта апошні тут вечар. Яна зноў пазірае на вокны, а каб пайсці туды, сесці за сталом, як сядзеў калісь ён, і праводзіў рукою па маладых сваіх цёмных вусіках. Там страшна, бо там пуста. Там цяпер прытаіўся нехта другі, няласкавы і варожы. І, напэўна, яна спаткала б нешта там, каб пайшла цяпер туды. Ну, напэўна, пачула б голас, а можа, смех, пусты і жудасны смех. Яна ўпэўнена ў тым, што пачула б той страшны і таемны смех, і гэта б забіла насмерць радасць і шчасце, што знайшлі месца ў яе сэрцы. Яна зноў пазірае туды. Як жудасна заліваюцца смехам совы каля каплічкі. Чаго смяюцца яны пустым сваім смехам? Чаго? Ці не з яе? А гэтыя цёмныя вокны, што ў іх? Чаму яны ўбіліся ёй у вочы? Ёй нават робіцца нейк непрыемна ад гэтага. А я пайду туды, вазьму ды пайду. Няўжо я пайду? Яна ціха падымаецца, азіраецца, ідзе. Кухня не замкнёна. Адчыняе дзверы, яна ў кухні. Ты, бабка, тут? Пытае ціха Ядвіся. Бабка варочаецца на печы. Тут, паненачка. А чаму ты, бабка, дзвярэй не замкнула? От, паненачка, прылегла, да і так не прычыніла. Я ж не сплю. Заўтра, бабка, паеду. Поедете, паненачка? Пытае бабка, устае і садзіцца на печы. І не пачакаеце, покі паніш вернецца? Пытае яна. А хіба ж твой паніш са мной паедзе? Ну, як жа, паненачка? Ён смуціцца будзе, што вы паехалі і не развіталіся з ім. А чаго ён будзе смуціцца? Пытае Ядвіся. Ёй прыемна чуць ад бабкі, што ён будзе смуціцца. Чаму ж не будзе, паненачка? Я ж бачыла, якімі вочкамі пазірае ён на вас. Ну, якімі ж? Скажы, бабка. Добрымі вочкамі, успагаднымі вочкамі, паненачка, такім позіркам, што ад сэрца ідзе, каб другому сэрцу штось сказаць. А што сказаць другому сэрцу? Я ўжо забылася, паненачка. Куды ж я? Старая, забылася. Хітры адказвае бабка. А каго ты, бабка, больш любіш? Мяне ці паніча? Я і вас люблю, і паніча люблю. От, паненачка, пабраліся б вы з панічом, далі Бог. З жарам і зусім іншым тонам прамовіла бабка, і ў ёй адразу будзілася жанчына свацця. Мне ж, бабка, толькі 16 год, мне і замуж не можна яшчэ. О, паненачка, 16 год, дык не сёння ж і замуж ісці. А твой паніш не хоча мяне. Ой, паненачка, што вы кажаце? Чаму ж ён ні на кога іншага не хоча глядзець? Чаму ж ён ніколі не пойдзе да панны каморнічанкі? Усе туды ходзяць, а ён не. Мусі быць, каля вас яму мілей. Проста гультай твой панічы, болей нічога. Не, не гультай ён. Ён вас, паненачка, пакахаў. А хіба ён табе казаў? А што ён будзе казаць мне? Ён вам пра гэта казаў. Не, бабка, ніколі не казаў ён гэтага мне. Казаў, паненачка, казаў. І яшчэ скажа.
Нічога ты, бабка, не ведаеш. Ведаю, паненачка, ведае. А куды вы, паненачка, ехаць іміце? Далёка, бабка, у маёнтак, на службу. А пані ж ведае? Нічога не ведае і не будзе ведаць. Вы напішаце яму, паненачка. Нічога і не буду пісаць яму. Ядвіся падышла да дзвярэй пакойчыка Лабановіча, адчыніла і ўвайшла. Ціха, цёмна і пуста. Ядвіся прыслухалася. Між сцяною і адстаўшымі ад яе абоямі прашуршэў кусочак пабелу. Чаго ён так доўга каціўся? Гэты шолах здаўся ёй невыпадковым, але ёй не страшна. Ёй проста чагось шкада. Яна чуе нейкі смутак. Вочы яе прывыклі да цемры, са зброку выступаюць няясныя абрысы стала. Вось і крэсла, на тым самым месцы, дзе ён звычайна сядзеў. Ядвіся зноў чутка прыслухоўваецца. Не, гэта ёй проста так нешта здалося. Яна ціхенька адстаўляе крэсла і садзіцца. Садзіцца так, як сядзеў і ён, і праводзіць рукою па сваёй губцы. Гэта вось ён тут сядзіць, а яе тут няма. Яна там, за акном, пазірае на яго. Яна ўся ўздрыгвае і боязна глядзіць у куток. Там нешта заварушылася ціха, без шуму. Не, гэта там, на палічках, ляжаць яго кнігі. Яна ўстае, кладзе ў кнігу кавалак паперачкі, азірае цёмныя сцены, яны непрыветныя і маўклівыя. Яны мёртвыя, бо душа выйшла з гэтага дома. Ёй страшна і жудасна. І разам з гэтым прыемна і смутна. Што думае аб гэтым бабка? Ну, усё роўна. Сягоння яе апошні вечар тут. Ядвіся яшчэ раз азіраецца. Яе забірае нейкі страх. Ёй хочацца заплакаць, яна ціхенька ўваходзіць зноў у кухню. Ну, бабка, дабранач. Дабранач, паненачка, адклікаецца бабка з печы. Бабка не спіць. Яна проста думае свае старэчыя думкі, сухія, як і сама старасць, простыя, як і ўсё жыццё яе, нецікавыя, як і яе доля. Яна ўстае, накідае за шапку, глядзіць проста па прывычцы ў акно, пазяхае, да зноў лезе на печ і чагось уздыхае, кладучыся ў цесны, цёмны куток, адведзены ёй жыццём. Але бабка любіць свой гэты куточак. Тут ціха, тут цёмна, і толькі прусакі шалпочуцца ў шчылінах. Але бабка не чуе іх, хоць і ведае аб тым, што яны тут жывуць і жывяцца ад яе жыцця. Ну што ж, няхай. Ядвіся зноў на двары. Яна падышла да дзікае грушкі, пазірае на яе, штось разважаючы. Яна аглядаецца, бярэцца за дрэўца. Але грушка моцна бароніць сябе і коле Ядвісе руку. Гэта ж я такая калючая, думае Ядвіся, бо я дзікая. Яна зноў падымае руку, асцярожненька бярэ за самы вяршок і ломіць яго. Нашто яна гэта зрабіла? Яна проста хоча сказаць гэтым, што яна злая і нядобрая. Няхай ён ведае гэта. Яна ідзе на свой двор, зноў пазірае на гэтыя цёмныя вокны, і месячак адышоўся ад іх, бо яны мёртвыя, і іх не ажывіш. Не ажывіш, бо душа выйшла з гэтага дома. Ядвіся глядзіць на іх і не верыць, што была там. Гэта проста ёй прыснілася. Няхай бы ён ужо не прыязджаў сюды і не даваў бы жыцця гэтым вокнам. А яны ажывуць, яны зноў ажывуць, але жыцця яна ўжо не ўбачыць, бо гэта апошні яе вечар тут. Яна сама так захацела. Чаму? Яна проста спыніла сваё шчасце і сказала «даволі». Але хто ж вырве з яе сэрца гэта шчасце цяпер? Ніхто. Яна будзе з ім жыць, будзе жыць і з тым, хто сядзеў унь там і праводзіў рукою па сваіх цёмных, маладых вусіках.
Але сэрца ёй кажа: «Я хачу яшчэ болей гэтага шчасця, я хачу выпіць яго ўсё да самага дна». Не, няхай яно будзе лепш недапітым, бо, можа, на дне яго наліта атрута. Так лепей, гаворыць Ядвіся да свайго сэрца, ды яно ніяк не згаджаецца з ёю. Яна хоча думаць аб іншым, аб дарозе, аб тым невядомым, што на гэтай дарозе яе спаткае. А ў думныя, добрыя вочы пазіраюць на яе, як бы просяць, каб аб іх, толькі аб іх думала яна. І сэрца ёй зноў кажа: «Ну што ты лгала яму?» Малады месячак схіліўся над ветракамі. Яго ўжо не цікавіць гэта дзяўчына і гэтыя вокны, якія імкнуўся ён ажывіць. Ён яшчэ не акрэп. Яго цягне край зямлі, няясны і мілы. Ідзе ён туды адпачыць, каб набрацца новых сіл на заўтрашнюю ноч. І ён ажывіць гэтыя вокны. Нявідная рука поўначы ціха праводзіць граніцы між ноччу і днём. І ў вечнасць адходзіць гэты вечар Ядвісі. 36-я частка. Ціхая ноч ляжала над Палессем. Аднатонную песню вялі колы вагонаў. Бясконцы рой залатых іскраў выпускаў паравоз, агністую паласою вызначаючы сабе дарогу. Ціха гулі і судрыгаліся балоты побач чыгункі, дзе бегла машына. Раскадзіста і гучна грымелі салаўі. Звону іх песень не маглі заглушыць грук і шум вагонных колаў. Месцамі ўзнімаўся белаваты туман і нерухома звісаў над маладымі асокамі і цёмнымі абрысамі разложастых купчастых лазнякоў. І калі спынялася машына на станцыях і паўстанках і заціхаў шум поезда, з балот даносіліся хвалі незвычайна мяккіх зыкаў, крахтання жаб. Нейкі невыразна маркотны і разам з тым прыемны гоман стаяў над балотамі. Як бы яны апавядалі гэтай ціхай ночцы і гэтым людзям, што не спалі, адвечную скаргу сваю і смутак свой. І зноў шуміць машына, і зноў заліваюцца салаўі. Вось і станцыя, дарога скончана. Далей у свет пабяжыць машына. Лабановіч выйшаў з вагона, крыху пастаяў, падумаў і, не заходзячы на станцыю, пайшоў па палатне дарогі. У галаве яшчэ стаіць шум вагонных колаў, а экзамены, гэтыя новыя ўражанні ўсё блекнуць і блекнуць. Пачынае развіднівацца, разам з гэтым абуджаецца Палессе. Далёка ў лесе такое цецярук, як бы нехта багамольны чытае там малітвы. Яшчэ больш гучна, яшчэ з большым натхненнем правяць салаўі раннія літанні. Як падзяку небу, як дым пахучай смалы, узносіць угору балота свае туманы і, здавалася, адпраўляюць на бажэнства гэтыя лясы, ахінуўшыся тонкімі тканкамі пары. Усход святлее, ціха грае і пераліваецца гэта ясната, залатая багра, шчаслівы смех дня, каб дыяментамі разбіцца на свежых маладых лісціках, на чысцюткіх кроплях расы і запаліць іх бляскам найдарожчых каменняў. Дзесь уперадзе пагруквае, як бы пасмейваецца і перамаўляецца з рэйкамі дрызіна. І гэты вясёлы смех адбіваюць сцены лесу, што стаіць побач чыгункі. Едуць рабочыя, палешукі хлопцы. Яны вясёлыя, перакідаюцца жартамі і крэпка налягаюць на тоўстыя палкі, падганяючы дрызіну. Збоку дзесь голасна і музычна выводзіць трэлі пастухова труба. Балоты падхватваюць голас трубы. Нясуць яго далёка па краях лесу і кідаюць невядома дзе. Залаты пажар сонца залівае верхавіны лесу. Настаўнік падыходзіць да пераезда, паварочвае ўправа ў лес і выходзіць на дарогу, што ідзе на станцыю з яго вёскі. Колькі часу ідзе ён між маладых хвойнікаў,
выходзіць на круглую палянку, дзе калісь спаткаўся з панною Людмілаю. Адгэтуль ужо блізка вёска. Але раніца такая слаўная, у лесе так добра, што ён садзіцца на пень і слухае, як спяваюць дразды, як дзесь на ўзлесе кукуе зязюля. Ён думае, чым зоймецца цяпер, калі так многа вольнага часу, колькі пабудзе яшчэ ў школе. Напэўна, яшчэ досыць доўга і, ва ўсякім разе, не будзе спяшацца, пакуль тут яшчэ застаецца і панна Ядвіся. Чым бліжэй ён да яе, тым з большай сілай ажываюць у ім пачуцці, тым жывей устае перад ім гэта слаўная дзяўчына. Ён падымаецца, ідзе далей. Дарога выходзіць з лесу на грэблю. За грэбляю відаць сальцо, карчма старога Абрама, капліца, высокія дзікія грушы, а за сялом, нерухома падняўшы крыллі, стаяць два ветракі, захоўваючы ўсё той жа выраз здзіўлення. Ён праходзіць грэблю, мінае карчму і хвілін праз 5 адчыняе дзверы і ўваходзіць у кухню. Каля печы стаіць з вілкамі ў руках старожка, прыстаўляе гаршочак. «Добрый дзень, бабка!» «Добрый дзень, панічок!» — прыветна адказвае бабка. «Хіба ж, панічыку, вы пяхотам прыйшлі?» «Так, бабка, на пары сваіх прыехаў». «Любіце вы хадзіць, панічыку? Няхай бы таварнага пачакалі, ды да раз'езд даехалі б». Бабка чымсьці заклапочана і як бы нават засмучана. «А як жа вам, панічок, там Бог паводзіў?» — пытае яна. «Добра, бабка, хлопцы выдатна паздавалі экзамены, можна сказаць, лепш ад усіх школ». Бабка весялее, відаць, і ёй прыемна гэта навіна, і яна сапраўды рада ёй. Але зноў чагось засмучаецца і ціха ўздыхае. «Што ты, бабка, як бы нечага зажурылася?» «Не, нічога, панічыку», — кажа яна. Лабановіч ідзе ў свой пакойчык, раздзяваецца. Следам за ім туды ўваходзіць і бабка. «Можа, вам чаю, панічыку, паставіць?» — пытае яна. «Хіба пастаў», — згаджаецца ён. «Паехала ж, панічыку, ваша паненка», — ужо зусім смутна прамовіла бабка. Лабановіч пачуў, як сціснулася ў яго сэрца. Колькі моманту пазірае на бабку, яму робіцца цяжка-цяжка на душы. «Паехала, панічок, паехала. Учора і паехала. Яшчэ сюды забягала. Кланяйся, кажа бабка свайму панічу». «Паехала, панічок», — у засмучэнні кажа бабка. «Ну, што ж», стараючыся быць спакойным, гаворыць Лабановіч, «можа, ёй там будзе лепш. Я ж пайду самавар ставіць». Бабка выходзіць. Настаўнік застаецца адзін, садзіцца каля стала, сціскае галаву і моцна-моцна задумваецца. «Паехала!» Ён колькі хвілін думае над гэтым словам. Звычайнае, простае слова, а колькі гора і смутку для яго сэрца ў гэтым слове. «Паехала!» Нават і не развіталася з ім. А як многа хацеў ён сказаць ёй у гэтыя апошнія дні. Чаму так здарылася? Ён устае і ідзе ў другі свой пакойчык. Глядзіць праз акно на дом, на палісаднічак пана Падлоўчага, на ганак, абсаджаны дзікім вінаградам. На гэтым ганачку ён бачыў яе апошні раз. А цяпер ні там, ні ў гэтым доме яе няма. Там цяпер пуста, і ўсюды стала пуста. Вуліца жыве сваім звычайным жыццём. Дзве кабеціны паляшучкі, убраныя па-святочнаму, аб чымся гутараць, спаткаўшыся на сярэдзіне вуліцы. На прызбе каля старасты сядзяць мужчыны з люлькамі. Па вуліцы перабягаюць свінні і бужаюць вясёлыя гурткі верабейчыкаў. Усё гэта так нецікава, усё гэта так далёка ад яго і так чужое яму. Ён чуе страшэнную адзіноту. Штось перахватвае яму горла.
Цяжка, невыказна цяжка. Ён падыходзіць да стала, бярэ паперу, чарніла, садзіцца, нахіляецца над лістком паперы і думае. Трэба напісаць ёй, трэба выліць сэрца ўвесь гэты жаль. Ён думае, як звярнуцца, як назваць яе, але не знаходзіць адпаведнага слова і піша. Вас ужо няма тут. Вы паехалі, разам з сабой забралі ўсё, што звязвала мяне з гэтым месцам, з гэтым кутком Палесся. Цяпер ён не жыве для мяне, бо ўсё тое, што прыдавала яму прыгодства і нейкую чароўнасць, забралі вы. Я тут адзін. Усё тут стала няміла для мяне, як бы тое, што раней гарнула і вабіла мяне, памерла і знікла. І толькі цяпер я адчуў сваю вялікую страту. Мне так хацелася пабачыць вас, пачуць ваш голас, ваш смех, глыбока зазірнуць у вашу душу і даведацца, якое гора ляжала ў ёй. Цяпер жа, пішучы вам, я толькі хачу прынесці вам падзяку за тое, што вы аздобілі маё жыццё тут, што вы былі тою яснаю, чыстую зоркаю, якая свяціла мне ў гэтай цемры жыцця, радавала мяне і ўхіляла ад рознага бруду. І калі ў мяне захавалася жывая іскра, то толькі дзякуючы вам. Настаўнік перачытаў напісанае і падумаў, усё гэта выходзіць не так, як бы хацелася. Ён задумаўся, а куды пасылаць? Спытаў ён сябе самога і не мог даць адказу. Бабка прынесла самавар. Гатоў, панічыку, чай. Выпіце, ды спачывайце сабе, бо вы ж з дарогі. Добра, бабка, я зараз буду піць. Ён выйшаў на двор. Бабка, пазіраючы на яго, паківала галавою. Па паненцы нудзіцца, зазначыла яна сабе. Зірнуўшы на маладую грушку, Лабановіч заўважыў, што вяршок яе быў зломан і гаротна нахілен да зямлі. Гэта яна зламала, прамовіў сам сабе настаўнік. Нашто яна зрабіла так? Няўжо яна хоча, каб я выкінуў яе з сэрца? Яшчэ большы жаль ахапіў яго. Ён хацеў зрэзаць адломаны вяршок. Усё роўна, сказаў ён і адышоўся. Спаць у гэты дзень ён не лажыўся. Ён пачаў перабіраць кнігі, складваць паперы, прыводзіць іх у парадак. У адной кнізе знайшоў невялічкі лісцік паперы, напісаны рукою Ядвісі. Яна пісала: «Бывайце здаровы. Я сумыслу пастаралася, каб вы мяне тут не засталі, хоць мне і хацелася яшчэ хоць раз, апошні раз пабачыцца з вамі. Але я падумала сабе, усё роўна ехаць мне трэба, ехаць жа тады, калі вы былі б тут, мне было б яшчэ цяжэй. Панна Людміла чакае вас, зайдзіце да яе». І больш нічога не напісала. Лабановіч доўга пазіраў на гэтую паперку, нават не напісала, куды едзе, і сама не падпісалася. І чаму ўсё гэта так скончылася? Чаму? І няўжо гэта канец? Ён яшчэ доўга сядзеў і разважаў. На вочы набягалі слёзы, і ён згарнуў запісачку разам са сваёю і палажыў у кішэню. Пад вечар прыйшоў стараста прыняць школу. Лабановіч тлумачыў яму, дзе якія дакументы і што ён здае. Стараста нічога не цяміў, але выгляд меў такі, як бы для яго ўсе гэтыя справы былі добра знаёмы. Назаўтра напісаў Лабановіч прашэнне аб перамяшчэнні і стаў збірацца ў дарогу. Бабка часта ўваходзіла ў пакойчык і, як родная матка, падбірала за ім розныя рэчы. «Разлятаюцца мае галубкі», – тужліва прамовіла бабка. «Не вернецеся вы, панічыку, сюды». І яна ў вялікім засмучэнні падперла рукою шчаку. Вечарам, праводзячы настаўніка, бабка заплакала. Садзячыся на фурманку з 2 чамаданчыкамі, настаўнік сказаў у сваіх думках: «Адзін раздзел кнігі прачытан і загортваецца. Ну, што ж, гайда далей». Мінск, 1921-1922 гады.
Паважаныя дзеці, дзякую вам за ўвагу. Спадзяюся, твор вам спадабаўся. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.